Мне настолько соромно за силовые структуры, давно уже соромно. А зараз вот мясцовыя свае, якіх мы ведаем, лічы, што ў твар уже за шматгадовую, шматмесячную барацьбу за праўду, за справядлівасць. У гэтай барацьбе мы ўсе і ведаем гэтых пралічаў, гэтых смлёнкаў, гэтых казлоўскіх, гэтых ягоравых. І гэтых суддзяў мы ведаем. Мы тут. Привет. Калі я вчора размаўляла з беларусам, суддзёй, мне падалося, што колькімі словамі я дагрукалася да ягонага сумлення. Аказалася, яго толькі цікавіла, а чаму ты яна не сплочвае штрафы свае, шматлікія? А з чаго чалавек іх будзе плаціць? Ну, так на табе 5 сутак, каб ты зразумела. А што зразумець? Што зразумець? Чаго яны ад нас хочуць? А чаго яны хочуць ад Алёны Янушкоўскай? Каб яна спынілася, не стрыміла, не выходзіла. Ну, так гэтага ж не будзе. Будзе стрыміць і будзе выходзіць, і будзем выходзіць. Галоўнае з гэтых стрымаў бачна, як з нейкіх разовых, аднаразовых момантаў, такіх разовых акцый, это пераўтварылася ў амаль штотыднёвую ці штодзённую акцыю, што шмат людзей выходзіць. Абудзіліся людзі, яны зразумелі, што яны людзі, абудзілася іх годнасць. І дзякуй Богу. І гэта ўсё бачна са стрымаў Алёны. Ёй ўжо пагражалі. Я ведаю, нам не казала, што ёй пагражалі. І ўвогуле пагражалі, нават казалі, што недоўга ей засталося. Ну, пэўна, хочуць неяк справакаваць яе хваробу, з-за которой у яе інваліднасць. У гэтай страшнай камеры, побач з асацыяльнымі элементамі часцяком, брудныя, з мышамі, з крысамі, з тараканамі, без рамонту, сырыя, без святла, увесь час гарыць электрычнасць, дрэнная вельмі ежа. У гэтых умовах чалавек не павінен знаходзіцца. Это прыніжэнне ягонай асобы. Гэта катаванні. А у Лены хранічная астма бранхіальная. Яна ўвесь час ходзіць з прэпаратам для таго, каб ёй аблегчыць дыханне. І гэта, канешне, не садзейнічае таму, каб яна паправілася, каб яна паправіла сваё здароўе. І ўвогуле, апошнія тыдні мы ўжо палічылі з дачушкай яе, калі тэліла і казала пра вынік, уже 16 будзе сутак, як яна сядзіць. Это за кароткія вот эти апошнія месяцы. Ведаеце, фізічна можна зламаць каго заўгодна, чалавека можна забіць. А духоўна Алёну Янушкоўскую перамагчы немагчыма. Няхай вот гэтыя пралічы глядзяць на яе, адкрыўшы вочы, наколькі гэта можна, і бяруць прыклад, як трэба жыць жыццё, якое яно павінна быць. От такое светлае, гарачае, якім жыве Алена Янушкоўская. Яны яе не зломяць ніколі.